Добрый день, меня зовут Марина Кузьмянкова, и я одна со стваральниц альманаха «Жэўжык». Что такое наш альманах «Жэўжык»? Это дзіцячае выданне забаўляльнае, у якім мноства забавак, цікавостак, майстар-класаў, эксперыментаў і ўсё гэта на беларускай мове. Каб расказаць прычыну, чаму у нас з'явілася такая ідэя рабіць такі альманах, я раскажу трошки про каманду. Яна маленькая, складаецца толькі з 2 чалавек. Гэта я і Наталка Дінкель, яна жыве ў Нямецчыне. І цікава, што ўжывую ў жыцці мы ніколі не сустракаліся. Мы сустрэліся ў сеціве, ў агульных чатах. І я настаўніца англійскай мовы, яна юрыст па адукацыі, і ніякага выдавецкага досведу ў нас не было. Але мы матулі, і мы выхоўваем дзяцей па-беларуску. Вось гэта нас і аб'яднала. І мы сутыкнуліся з тым, што забаўляльных выданняў на беларускай мове для дзяцей амаль няма. Вось так і з'явілася, гэта стала галоўная прычына, чаму ўсё ж такі з'явіўся наш альманах. Калі 2 гады таму мы выклалі наш альманах у сеціве, першы нумар, усе выданні, што былі на той момант, іх было мала, і асноўны контент быў літаратурны. Гэта казкі, вершы, расказы. Прабачце, хвалююся. Але мы бачылі па нашых дзецях, што ім падабаюцца у расійскамоўных і нямецкамоўных часопісах. Яны любяць заданні, крыжаванкі, рэбусы. І таму такія заданні сталі асноўным контентам нашага альманаху. І калі выйшаў наш першы нумар, мы бачылі, што такое выданне запатрабаванае, бацькам падабаецца, і яны хочуць працягу. Гэта падштурхнула нас рабіць наш альманах далей. Вось цікаўнасць бацькоў нам таксама дапамагла аб'яднацца яшчэ больш і далей развівацца. І апошняя прычына, гэта такая больш грунтоўная. Гэта, вядома, мы хацелі б, каб матываваць дзяцей размаўляць па-беларуску, таму што гэтае пытанне, асабліва для мяне, даволі складанае. Мы жывем у невялікім горадзе з сям'ёй, дзе беларуская мова сустракаецца толькі на рэкламных плакатах, уроках беларускай мовы і нешматлікіх мерапрыемствах пазакласных. І я зараз працую рэпетытарам англійскай мовы. Да мяне прыходзяць дзеці, розныя малодшыя школьнікі, і 1-4 клас. І яны ведаюць, што я размаўляю па-беларуску ў жыцці, пытаюцца чаму, і выказваюць свае меркаванні на гэты конт. І я пытаюся, а вашы адносіны да беларускай мовы? Звычайна там, так сабе. Бывае такое эмацыйнае, і проста ненавіджу, вось зусім не магу ніяк. Але вось каб люблю, сапраўды не чула. Это складана для іх, таму што яны з такіх гарадкоў чуюць беларускую мову толькі калі ідуць у школу. Гэта на уроках. Вось так сур'ёзна з ёй сутыкаюцца. І мы проста шчыра верым, што, можа быць, наш альманах дапаможа неяк змяніць сітуацыю. І вось з гэтай нагоды даведацца адносіны да чытання беларускай мовы. У класе свайго сына я правяла невялікую апытанку. Гэта 5 клас, прыкладны ўзрост 10-11 гадоў, але я лічу, што гэта максімальны ўжо ўзрост для нашага выдання. Яны адказалі на такія пытанні. Удзельнічала 14 чалавек. Ці любіце вы чытаць? Вось 5 адказалі не вельмі, 4 любяць, але ці любіце вы чытаць на беларускай мове? Тут не ўжо больш. І апошняе пытанне было, ці хацелі б яны цікавы часопіс на беларускай мове. Тут было толькі 2 адказы, так ці не, і вельмі мяне ўсцешыла, што ўсё ж такі так было больш. Таму што я шчыра думала, што будзе менш не. І таксама яны адказалі на пытанне, што крыху змясцілася чамусьці надпісы, што ім больш падабаецца ў часопісах. Вось вершы і казкі. Вершы наогул ніхто не выбраў, казкі гэта мінімальныя 2 чалавекі, максімальна гэта па 7 чалавек. Гэта крыжаванкі, эксперыменты, розныя цікавыя заданні. Таму менавіта мы зрабілі стаўку на такія вось заданні, якія падабаюцца дзецям. Вось, і мэтавая аўдыторыя мы разлічваем усё ж на малодшых школьнікаў. Гэта прыкладны ўзрост 16 гадоў. Чаму? Таму што дзеці ідуць у школу, многія пачынаюць толькі чытаць. Яны адкрыты да новых ведаў, кірункаў. Яны сур'ёзна сутыкаюцца з беларускай мовай. Так, чаму б не данесці цікавую інфармацыю ў такім незвычайнай форме? У розных заданнях, эксперыментах. Таму што сапраўды, нават калі я перадавала нейкія асобнікі ў наш клас, дзеці цікавіліся, і нават
не адштурхоўвала іх тое, што беларускай мовы, усе рабілі эксперыменты і нейкія майстар-класы, нягледзячы на тое, што гэта ўсё было на беларускай мове, тое, што іх адштурхоўвае часам. На дадзены момант ужо выйшла 6 нумароў нашага жэўжыка. Першы прысвячаўся вясне і птушкам, другі расказваў пра Вялікдзень, трэці гэта дрэвы, водная сістэма у Беларусі быў 4, 5 гэта зімовыя святы. І ўсе гэтыя нумары можна бясплатна спампаваць у вольным доступе. Яны ёсць у Фейсбуку. Кожны можа спампаваць і раздрукаваць. І, канешне, наша мара было аднойчы надрукаваць афіцыйна праз выдавецтва нашага жэўжыка, каб больш дзяцей убачыла, што беларуская мова можа быць сучаснай, цікавай, незвычайнай. І вось з'явіўся наш жэўжык, які прысвячаецца роднай мове. І сёння ён афіцыйна выдадзены праз выдавецтва кніга-збор, яго можна набыць афіцыйна. І гэта вельмі нас, канешне, цешыць, што больш дзяцей змогуць атрымаць яго. Таму што, сапраўды, не кожны можа раздрукаваць цэлы асобнік часопіса на паперы, каб гэта было добрай якасці, каб можна было чытаць. Таму што у электронным варыянце, напрыклад, мае дзеці не чытаюць. Гэта заданні, дзе трэба злучыць, напісаць. І электронны варыянт не варыянт. Вось, зараз давайте паглядзім, што ёсць унутры. Асноўныя заданні, які я казала, гэта забаўляльныя заданні, гэта розныя лабірынты, шыфроўкі. Мы заўсёды, гэта старонкі з розных нумароў, і мы заўсёды стараемся, каб змяніць умовы, малюнкі, каб гэта было сапраўды цікава, каб было рознае. Але мы ў той жа час хацелі, каб гэтыя заданні і спрыялі развіццю мовы дзяцей. Таму мы рабілі шмат моўных заданняў. Гэта усім вядомыя знайдзі словы, нам дапамаглі прыдумаць такое словаловую назву для нашых заданняў. Крыжаванкі, рэбусы, блытанкі, там, дзе пераблытаныя словы. І такая вось цікавая рубрыка з'явілася ў апошнім нумары, гэта называецца слоўная мазаіка. Там, дзе трэба скласці словы, беларускія словы. Мы стараліся выбіраць такія больш адметныя словы, дзе іх трэба скласці з літар, каб дзецям было цікава. Таксама ёсць у нас матэматычная старонка, таму што матэматыка часам наслухаешся на занятках пра матэматыку, каму яна складана даецца. Мы робім розныя заданні на логіку, на лік, каб дзеці таксама маглі развіваць гэтыя навыкі ў цікавых заданнях. Так як я настаўніца англійскай мовы, у нас ёсць англійская старонка, дзе дзеці могуць вывучыць некалькі тэматычных словаў і з прыгожымі малюнкамі злучыць іх. І так як яны любяць і майстар-класы, і эксперыменты, канешне, мы ў кожным нумары стараемся зрабіць такія незвычайныя старонкі. Гэта майстар-класы, мы рабілі снегавікоў са шкарпэтак, і бяспечныя гульні за палкамі, такі канструктар быў, і бранзалет для сябра плелі. Эксперыментальная старонка, розныя водныя эксперыменты рабілі, пісалі таемнае пасланне, як можна напісаць, і каб ніхто не ведаў, як яго прачытаць. Таксама кулінарныя старонкі, дранікі і печыва пеклі імбірныя. А летам мы рабілі торт з марожаным. Вось. Таксама ёсць у нас незвычайная рубрыка, называецца «Слоўнік юнага дойліда», дзе можна пачытаць розныя цікавыя факты пра архітэктурную спадчыну Беларусі. Гэта сапраўды вельмі цікава, таму што страчваецца наша архітэктура не заўсёды, асабліва ў такіх рэгіянальных, невялікіх мястэчках яно захоўваецца. І калі нам дасылаюць матэрыялы, мы іх апрацоўваем, размяшчаем на старонках. Сапраўды вельмі цікава, таму што шмат я даведалася. Мы пісалі пра млын. Вельмі цікава, у тым нумары, напрыклад, было там малюнак, там было дэтальна разабрана, як млын складаўся. Пра каложу пісалі і пра лямус. Я, напрыклад, не ведала, што такое лямус. І ў апошнім нумары, нашым друкаваным, мы пісалі пра таямнічыя пасланні, якія нашы продкі хавалі ў аздабленні архітэктурных будынкаў. Каб даведацца, якія гэта былі кады таямнічыя, пачытайце наш нумар. І ў апошніх 3 нумарах мы рабілі гульні, вось такія настольныя гульні. Мы заўсёды стараліся іх рабіць рознымі, і мы вельмі хочам захаваць гэтую рубрыку, таму што дзеці сапраўды вельмі любяць гульні.
Мы лічым, што наш альманах не толькі для дзяцей, але і для дарослых. Напрыклад, розныя заданні можна выкарыстоўваць на уроках. Мы стараемся гэта і матэматычная, і англійская, і моўныя на уроках беларускай мовы. Напрыклад, майстар-класы можна на творчых занятках выкарыстоўваць як бацькам, так і настаўнікам. А эксперыменты для навуковых прац з дзецьмі, напрыклад, гэта фотаздымкі, гэта мой сын. Яго настаўніца натхнілася эксперыментам у нашым альманаху, і яна прапанавала яму напісаць навуковую працу. Ён з задавальненнем пагадзіўся, паспяхова гэтым зрабіў. І вось гэта, напрыклад, як ён робіць эксперымент пра халодную гарачую ваду. Сапраўды было вельмі цікава. Напрыканцы хочу сказаць, што, вядома, гэта вельмі складана пачаць рабіць тое, у чым ты не маеш ніякага досведу, абсалютна ніякага. Гэта патрабуе і шмат часу вольнага, і нерваў, і пэўных высілкаў, але заўсёды ёсць людзі, якія сапраўды падтрымаюць і справай, і проста словам добрым. Нам дапамагаюць цудоўныя дзяўчаты, яны малююць некаторыя малюнкі для нашага альманаху. Людзі дасылаюць нам ідэі, тэксты, заданні. Нават калі ёсць нейкая ідэя, але не ведаюць, як аформіць, дасылаюць нам, і мы прыдумляем. Мы заўсёды пазначаем аўтарства, хто гэта зрабіў, калі гэта не мы. І таксама мы просім, завём да супрацоўніцтва і настаўнікаў, і бацькоў. Калі у вас ёсць ідэі, заданні, тэксты, дасылайце нам нават на рускай мове. Мы з вамі разам перакладзём, аформім, пазначым, што гэта вы аўтар гэтага. Таму што так мы разам можам рабіць і распаўсюджваць якасны беларускамоўны кантэнт для нашых дзяцей, бо сапраўды такі кантэнт цікавіць іх. І гэта бачна па дзецях, аднакласніках майго сына, якія так нейтральны і да негатыву адносяцца да беларускай мовы. І таму падпісвайцеся на нас, дасылайце свае ідэі, заданні. Мы заўсёды проста добрыя водгукі, таму што гэта натхняе нас ствараць, рабіць, прыдумляць нешта далей. І вось, і разам мы можам рабіць якасныя выданні для нашых дзяцей. Вось такі наш альманах. Ён прадаецца ў кнігарнях у Мінску, у Акадэмкнізе, я ведаю, кнігі Бай на сайтах прадаецца, праз выдавецтва. Можна ахвяраваць на наступны друкаваны нумар жэўжыка, і вы атрымаеце жэўжык родная мова ў падарунак. Можна прапанову. Я выкладчык хіміі, я магу вам прапанаваць для любых эксперыменты з задавальненнем. Нам заўсёды трэба ідэі. Я не ведаю, мне другая сустрэча, такое ўражанне, што мне сам Бог пасылае такія сустрэчы цікавыя. Сапраўды, я настаўнік беларускай мовы. Я не настаўніца беларускай мовы, калі я раблю памылкі, выбачайце. Я не шукаю памылкі, не. Мова на той мове, каб яна была жывая, а не літаратурная. Просто я сама асабіста сутыкнулася з вялізнай праблемай. У мяне две адукацыі. Я настаўнік дэфектолог, працую і там, і настаўнік беларускай мовы. Вялізная праблема — наяўнасць дыдактычнага матэрыялу гульнёвага для школьнікаў, дашкольнікаў вывучання беларускай мовы. На пашырэнне лексікі. І у мяне з'явіўся вучань, якому я ставлю вымаўленне, гукі на беларускай мове. З'явіўся такі беларускі чалавечак. І у мяне вялікая цяжкасць узнікла з дыдактычным матэрыялам, тому што словы перакладаюцца на рускай мове, гучаць так, беларускай мове это зусім другі гук атрымліваецца, ты на аўтаматызацыі ідзеш, і той матэрыял дыдактычны, яго проста няма. Мы сталі а ў старэйшай школе я працую з 8 класам на сённяшні дзень, 7 клас. Гэтыя дзеці ўжо здольны стварыць гэтыя ўзнакі. І мы распрацоўваем іх, эксперыментуем над малодшымі класамі і над маім гэтым маленькім вучнем. Але яны, мне такое ўражанне, што ўжо выраслі гэтага фармату школьнага, і так хочацца куды-небудзь, каб гэта дзесьці, я не ведаю шляху таксама, як выдаць, не задавалася, магчыма, гэтай мэты, выдаць гэтыя гульні, каб яны пайшлі распаўсюджваць. Это толькі на асабістай ініцыятыве паміж настаўнікамі. Таму, калі можна, да вас так прагучала вельмі дзякуючы, што да вас можна даслаць
Любы матэрыял дасылайце, мы любому рады, любой, таму што падаваць прагулкі гэта і для мяне актуальна, таму што я беларускамоўнага лагапеда ў Рагачове не знайду дакладна, і я вось пачала сама таксама шукаць і сутыкнулася з тым, што словы па-руску так, па-беларуску так, і трэба такі падбор словаў рабіць, проста велізарная праца, на якую яшчэ трэба вольны час. Гэта вельмі складана ўсё паспець, таму што ўсё ж такі наш альманах, мы за яго атрымліваем толькі гонар, што мы малайцы, што мы нешта робім. Гэта, думаю, вельмі багата вольнага часу, гэта і ноч, калі ўсе спяць, і складана. Я казала, што гэта і высілкі, і нервы, і ўсё. Але вось той вынік, які мы сёння атрымалі, гэта вось сапраўды перакрывае ўсё. Мы сёння задаволены тым, што мы маем. Таму, канешне, падпісвайцеся у Фейсбуку. Показала бы, які гэта цудоўныя часопісы. Вось, да. Можна паглядзець. Вось тут ёсць яшчэ асобнік, можете паглядзець. Я вже з ёй размаўляла перед Так. нашай сустрэчай. Набыла часопіс за ахвяраванне. Альманах. Мы не перыядычнае выданне. Мы вельмі б хацелі стаць перыядычным, але гэта такіх зменаў патрабуе ад нас, якіх фінансавых у большасці, што мы зараз не можам гэта. Таму гэта альманах. Мы вельмі хочам, каб бы, канешне, ўзяць сабе ў рукі і рабіць яго хаця б раз на 2-3 месяцы, каб гэта было не вельмі складана для нас, таму што, як я кажу, гэта вольны час. Таму у Фейсбуку падпісвайце нашу групу, пішыце ўсе ідэі. Можете вось менавіта мне, Марына Кузьменкова, у Фейсбуку там ёсць. Ну, я думаю, пад опісам пра альманах Жэўжык вы зразумееце, што гэта я. Дасылайце усе ідэі. У нас мы для ўсяго знайдзем месца. Мы пашырым да 90 старонак, толькі каб былі ідэі. Хто займаецца мастацкім аформленнем? Увесь часопіс, вось вёрстку, гэта раблю я і вось Наталка. У нас ніякага, абсалютна няма ніякага досведу. Нам дасылаюць проста заданні, ці большую частку, шмат мы прыдумляем, большую частку заданняў мы самі робім, которые тут ёсць. Праблема, канешне, тэксты. Нам, хто-небудзь, мы просім каго-небудзь пісаць, спецыяліста, асабліва для слоўніка юнага дойліда, таму што тут досведу мне наогул ніякага. Самой цікава вучыўся. Вось тэксты і малюнкі, гэта вось тэксты, малюнкі, гэта сапраўды цяжка. Большасць малюнкаў мы бяром ці з бясплатных сайтаў нейкіх, ці вось крыху нам дапамагаюць маляваць вось хаця б проста Жэўжыка ў розных позах, каб ён быў. Таму вось, а так усё мы робім мы ўдваіх. Вось усё вёрстка мы размяшчаем, колеры, ўсё мы прыдумляем. Самой не верылася, што мы так можам. Но вось калі пачне, што ўсё ж такі, я кажу, што вынік зараз, гэта можам ганарыцца сабой. Ці не думалі вы, зараз шмат часопісаў, якія ідуць як дадатак, ці то дыскі, ці то гульні, крэпяцца, разрэж і потым будзе... Пра што мы толькі не думалі, і пра гэта таксама думалі, і пра сайт думалі, і пра электронныя заданні думалі, але гэта зноў жа, гэта часта і фінансаванне, і вольны час. Зноў, гэта пакуль вось няма, вось, напрыклад, пакуль мы вядома, хацелі б, каб гэты праект прыносіў нам нешта, але зараз часам мы сваё выдаткоўваем на яго і думаем, пра ўсё думаем, і пра выраж думаем, і гульні выражы розныя думалі. І столькі ідэі, што, я кажу, мы гатовы пашырыць яго насколькі можна. Вось, таму пра ўсё думаем, усё, мы заўсёды стараемся. Калі мы пачыналі, ён быў толькі, калі не памыляюся, 16 старонак, гэта было вельмі проста. Калі паглядзець першы наш нумар і параўнаць з гэтым, гэта непараўнальна, канешне. Гэта проста бачна той шлях, што мы прайшлі ў сваіх навыках, чаму мы навучыліся. Але нам дапамагалі сапраўды людзі, часам, асабліва ў пачатку, там, парадай, як, таму што праграмы новыя, мы наогул не ведалі, як у іх працаваць. Заўсёды відэаўрокі на Ютубе, як што зрабіць, таму... Вось, але змаглі. Ці є зараз беларускамоўны часопіс? Яшчэ? Вясёлка, гэта так. Апошнім часам яшчэ... Вясёлка, там большасць, канешне, літаратурная. Гэта вершы, казкі. Ёсць там апошнія старонкі таксама. Вось. Асцярожна, дзеці ёсць на гэты ўзрост, на які мы арыентуемся. І ўсё.
Больш нічога, я думаю, няма. Еще есть такая укладка у газете «Переходный возраст» белорусскомовная, там один раз в месяц, по-моему, она приходит, «Ранец» называется, и все. И там так само такие больше новины. Дети досылают там такие новины в школах, там что отбылось. У некаторых часопісаў таксама ёсць старонкі асобныя, але гэта не заданні, гэта не цікава, гэта тэксты. Наколькі б яны цікавыя не былі, але гэта тэксты, і іх трэба чытаць не заўсёды. Напрыклад, я па свайму сыну бачу, што вось зараз 5 клас, яму не так цікава ўжо чытаць. Вось другі, першы да 4-го, у 4-м уже пайшла некую гасанне, вось падлеткавы ўзрост мусіць, і ён неяк угасае вось гэтае жаданне. Але вось заданне з задавальненнем. Я думаю, і ў 6 класе вось такія заданні на беларускай мове было б цікава, таму што словы незвычайныя мы выбіраем, такія адметныя беларускія. Выдатна, я карыстаюся вашими матэрыяламі, падабаецца, што яны такія тэматычныя. Вось мы спецыяльна зрабілі яго тэматычным. Я хацела сказаць, забыла. Мы спецыяльна робім тэматычным, каб карысталіся, не толькі актуальны быў ён сёння, каб ім маглі карыстацца і з наступнымі дзецьмі. Вось. Брала материалы ваши там до Великодня. Готова классная гадзіна, готова. Вось так, мы яшчэ калі зайсці ў нашу групу ў Фейсбуку, там ёсць летом мы такія брашуркі рабілі з заданнямі маленькія, іх на фармат А4 друкаваць, там таксама невялікія заданні розныя рабілі. І да Вялікдня невялікія заданні рабілі асобныя, якія можа кожны нават у чорна-белым варыянце раздрукаваць, гэта не часопіс, а некалькі старонак сапраўды цікавых. Мы арыентуемся на сваіх дзяцей, і таму робім для сваіх дзяцей, але мы хочам дзяліцца з усімі, таму што нашых ідзей ўжо вельмі шмат, і мы сапраўды лічым, што ўжо наш матэрыял будзе карысны ўсім. Як грошы зрабілі? На друк грошы зрабілі? На друк мы збіралі ахвяраванні. На чорна ахвяраванне, так? Сёння ахвяраванне. Знайсці нейкую падтрымку вельмі цяжка. Мы збіралі з людзей. Людзі, дзякуй усім, хто ахвяраваў. Таму што самі мы ніколі не назбіралі. Толькі ахвяраванні. Так збіралі. Немцу, конечно, маглі, а наши точно не. Так, дапамагалі беларусы і замежжа, але тут вельмі багата людзей. Нават калі невялікія сумы, але гэта было вельмі багата людзей. Через краудфандинг, да? Или как вы собираете деньги? На Фейсбуку адкрывалі збор ахвяраванні і вось так збіралі. Самі збіралі. Не праз ніякі. Мы збіралі. А к издательству обращались уже непосредственно? Так, уже самі мы. Яшчэ да збору мы размаўлялі з выдавецтвам і потым уже арыентаваліся на тыя сумы, што нам называлі. Гэта, канешне, мы хацелі нашмат раней яго выдаць, але і каранавірус увесну, і вось фінансавыя праблемы таксама, пакуль мы назбіралі пэўную суму. Таму крыху зацягнулася, але я думаю, зараз той час, калі нам такі жаўжык сапраўды трэба пра родную мову. Вось. Чытайце, купляйце наш альманах, таму што кожны нумар, што вы купіце, гэта ваше ахвяраванне ў наступны нумар. Мы ўсё, што атрымліваем, ідзе толькі на наступны нумар. Ужо ёсць у планах у нас 2 нумары. Гэта птушкі і музычныя інструменты. Так атрымалася, што нам дасылаюць матэрыялы і для таго, і для таго. Мы трошкі не паспяваем. Вось. Ты асобніку яны у Мінску? Большая частка так. Я жыву не ў Мінску. Так. Самі друкуем у Мінску. Я ў Мінску бываю вельмі рэдка. Вось я кажу, з Наталкай мы наогул ніколі не бачыліся, толькі праз скайп. Але гэта нам адлегласць, розныя краіны нам не перашкаджала зрабіць гэта. Тут надрукаваны ён тут, у Мінску. У Нямецчыне жыве другая. Не, толькі тут друкуецца. Ёй некалькі асобнікаў перадалі.
У чым яна дзецям, яна беларускамоўная і Так, яна выхоўвае дзяцей па-беларуску. Яна з Мінска сама. Яна жыве там, выхоўвае дзяцей па-беларуску. І вось яна таксама хоча, каб яе дзеці ведалі родную мову, нягледзячы на тое, што там наогул уся прастора нямецкамоўная. Але яна бачыла, што у Нямеччыне там яны жывуць, але англамоўных часопісаў таксама вельмі багата ў доступе. У нас у Беларусі, аказваецца, беларускамоўных і праблема. Ось. Если не секрет, а где вы живете? Я живу у Рогачеве. Рогачев. Но там у вас в Минске, то есть там есть развитие? То есть? У Рогачеве? Да. Ну, в смысле, по школам, то есть как-то? Калі шчыра, я толькі вось пару дзён таму атрымала вось яго на рукі, таму яшчэ проста не паспелі нічога зрабіць. Але я спадзяюся, што, можа быць, мне атрымаецца распаўсюдзіць беларускую мову ў Рогачеве, але зараз там не вельмі з распаўсюдам беларускай мовы. Вельмі цяжка. Я спрабавала адкрыць дабіцца, каб адкрылі беларускамоўную групу ў садочку. Але, на жаль, у нас гэта не запатрабавана. Ёсць людзі, якія падтрымліваюць. Так, мы таксама за. Але ці гатовы яны аддаць сваіх дзяцей вучыцца па-беларуску? Гэта ўжо другое пытанне. Мы за. Толькі, можа, нашы будуць на рускай мове вучыцца лепш. Я думаю, што гэта не толькі праблема Рогачева. Але, тым не менш, калі я перадавала яшчэ вось першыя, якія былі ў электронным варыянце, мы іх друкавалі самі, для сябе. Я перадавала ў клас, там з задавальненнем настаўніца прымала, чытала, дзеці чыталі. Я спадзяюся, што гэта было шчыра. То бишь, это продаецца ў Мінску, а ў Рогачеве глухо. То есть яны не ведаюць, што вы такое. Можна, калі нам людзі ахвяруюць, мы можам падарыць асобніку падарак. Пошты дасылаем. Колькі школ у Рогачеве? У Рогачеве 1 гімназія і 5 школ. А не практикуете, не планируете по почте присылать, подписку сделать? Падпіска гэта перыядычнае выданне. Гэта трэба зарэгістрировать. Не, мы дасылаем, калі ласка. Зараз я дасылаю усім. Так, пішыце ў Фейсбуку, ці мне. Там у Фейсбуку, Інстаграм ёсць, і нават Тэлеграм ёсць у нас. Пішыце. Паўсюль пішыце. Ідэі, водгукі, абавязкова водгукі, таму што гэта таксама дапамагае, натхняе і штурхае. А в электронном формате оно свободно? Вось гэта не. Толькі 5 з першых. А потым вы гэта, то есть, не ведаю пакуль. Мы не вырашылі яшчэ. Ён толькі з'явіўся нядаўна. То есть ровно так не раздрукуешь, уже приемные руки. Чего не раздрукуешь? Калі не памыляюся, прадаецца па 6 рублей. Гэта сапраўды якасна, вельмі якасна малюнкі. І колькасць старонак, 36 старонак, гэта нормально. Ось. Экспериментами своими промыслили вспомнить детинство. Яйцо в уксусе. А в банку от молока на спичку кидали, яйцо ложили и засасывали. Вось яшчэ і снег рабілі, да, вось калі то зімой снега не было, рабілі снег. Подскажите, а это себестоимая шерсть или целлюлозные шерсть? У выдавецтве можна купіць па сабе кошту. Яна крыху больш за 4 рублі, але там замова ад пэўнай сумы. Вось. Мы не накручвалі. Вы закладываете художника работу, над работой журнала, или нет? Только сами будут печать. Так это вы сами все. Мы все самі робім. Печать Так, гэта толькі кошт. Там уже ў выдавецтве я не ведаю, калі шчыра, я з выдавецтвам не звязвалася моя
другая супрацоўніца альманаха Жэўжык. Вось, таму я не магу сказаць дакладна па выдавецтву. Усё, што тут ёсць, гэта зрабілі мы. Ты малюнкі, што ёсць, гэта ці з бясплатных сайтаў, ці гэта знаёмыя мастакі, якія нам рабілі гэта бясплатна. Таму што у нас няма магчымасці заплаціць. Мы самі нічога ад гэтага не атрымліваем і нават сваё выдаткоўваем. А есть ли у вас какие-то планы на будущее выйти там на периодическое издание? Вядома, гэта ёсць, мы б хацелі, але для нас уже крок тое, што мы зараз надрукавалі, гэта ўжо крок. Нам трэба трошкі гэты распаўсюдзіць. Ідэі ёсць, вельмі ёсць, але вось каб стаць перыядычным, гэта, па-першае, рэгістрацыя як СМІ. Гэта для мяне наогул пакуль яшчэ цёмны лес, але альманах быў цёмны лес, але ўжо зараз тут ведаем. Пакуль гэта будзе патрабуе змену і фінансавых магчымасцей у нас зараз няма. Мы не гатовы пакуль мяняць сваё жыццё так, каб у надзеі, што у нас усё атрымаецца, усе нашыя сілы кінуць толькі ў альманах. Мы так не можам сабе дазволіць. Таму мы пакуль зараз вось на такім узроўні, а там будзе бачна. А ці дзяржаўныя СМІ зацікавіліся гэтым, ці праяўляюць цікавасць? Пакуль цішыня. Ну, ведаюць. Или пакуль не ведаюць. Я думаю, ведаюць. Не ведаюць. Ведаюць. І нават былі перапіскі. Я не буду казаць. Первых 5 былі таксама раздрукаваны. Яны былі ў электронным варыянце, мы самі сабе друкавалі. Але атрымліваўся сабе кошт такого вось 10 рублёў. Гэта ўжо так нармальна, 10 рублёў. 6, вось, гэта менш. І сапраўды якасна, вельмі якасна, таму што калі мы ўбачылі, мы не чакалі, што настолькі будзе, настолькі добрая папера. Гэта дзякую выдавецтву кнігазбор, якія вось нас узялі наш праект. Гэта ж дзеці нашы жэўжыкі штурхаюць нас, не даюць сядзець на месцы. Трэба рухацца, нешта рабіць. Для іх пачыналі рабіць. А зараз робім для ўсіх.